На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас сёння 28 мая. Спынімся на найбольш цікавых імпрэзах і мерапрыемствах гэтай каляндарнай даты. Літаральна праз некалькі дзён распачнецца штогадовае свята. Маладзечна ў чарговы 17 раз стане пляцоўкай для нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Телеканал «Беларусь-3» падрыхтуе шэраг перадач і трансляцый фестывальных мерапрыемстваў. З найбольш буйных здымкі урачыстага адкрыцця фестывалю, на якім будзе прадстаўлена новая праграма Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі пад назваю «Купала і колас. Вы нас гадавалі». А таксама трэці тур конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні і заключны гала-канцэрт, прысвечаны 45-годдзю ансамбля «Сябры». Сёння набліжаецца да фінішу тэматычная рэтра-праграма «Love Stories. Нядзельны марафон». Завершыць паказ італьянская драматычная камедыя 1955 года «Вялікія манеўры». Варта зазначыць, што стужка названая крытыкамі шэдэўрам густа і розуму. Немудрагілістая гісторыя армейскага дунжуана, які стаў ахвярай уласнага розыгрышу ў пастаноўцы кінарэжысёра Рэне Клера, ператварылася ў вытанчаную стужку, дзе ўсе кампаненты, задума, кампазіцыя, стыль акцёрскай гульні нагадваюць эпоху французскага класіцызму. Выкарыстоўваючы акцёрскі талент Жерара Філіпа, пастаноўшчык раскрывае душэўную дыялектыку сваіх герояў, якая ператварае лёгкую любоўную інтрыжку ў сур'ёзнае пачуццё. На пачатку мая ў музеі Янкі Купалы пачала работу выстава беларускай песні «Уладар», прысвечаная 135-годдзю з дня нараджэння паэта. Выстава створана на аснове калекцыі аўтографаў песняра і прадстаўляе новы погляд на яго творчасць. Выбраныя рукапісы з фондаў Дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы раскрыюць розныя грані паэтычнага таленту лідара беларускага парнаса. Купалаўскім вершам уласцівы высокі грамадзянскі пафас і пранікнёны лірызм, глыбіня філасофскіх разваг і лёгкасць дасціпнага жарту, элегічны смутак і шчырая усмешка. Магчымасць далучыцца да спадчыны паэта вы маеце да 16 чэрвеня. Лідар культавага беларускага гурта «Рабл Зон» Олег Джагер-Мінакоў, які колькі гадоў таму з'ехаў у Бельгію, выступіць сёння ў Мінску з канцэртам. Апошняе выступленне «Рабл Зон» на радзіме адбылося 6 гадоў таму, а зараз вас чакае ўсё той жа непадробны рок-н-рольны вакал Джагера, сапраўдны лейблавы гук, старыя вядомыя хіты і новы склад музыкаў, якіх вы ведаеце па іншых праектах. Па абяцанках менавіта з гэтага канцэрта распачнецца новая старонка ў гісторыі гурта. Так што настойліва раім не прамінуць такую падзею ў рок-жыцці краіны. А цяпер прыспеў час даведацца, што цікавага адбываецца за межамі нашай краіны. У Лос-Анджелесе адкрыўся бар для аматараў касплея, касцюміраваных гульняў. Сюды прыходзяць прыхільнікі «Зорных войнаў», «Стартрека» і іншых папулярных фантастычных фільмаў. Я хацеў стварыць месца, дзе касплееры будуць збірацца і дзе ўсе будуць адчуваць сябе героямі гульні. У бары мноства прынцэс Лей, Дартаў Вейдараў і капітанаў Стартрека. Бар працуе амаль 2 месяцы, але патрапіць сюды ўжо немагчыма. Уваходныя квіткі раскуплены на некалькі месяцаў наперад. Ніколі не думаў, што магчыма такая дэталізацыя. Я б сказаў, што калі вы хочаце патрапіць у фільм «Зорныя войны», то гэта ваша магчымасць. Так прыходзьце, не прапусціце шанец. Асаблівых умоў для наведвальнікаў няма. Кожны апранае тое, што яму падабаецца, але ёсць пэўны фэйс-кантроль. У бар не дапусцяць сінтэтычныя формы жыцця, клоны, андроіды і іншае падобнае, але часам мы робім выключэнне. Бар нагадвае падобную установу на планеце Татуін з «Зорных войнаў». Дарэчы, яго стваральнікі настойваюць, забяспечылі толькі дэкарацыі. Змест ствараюць самі наведвальнікі. У галерэі «Ракурс» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі працягвае работу персанальная выстава Владзіміра Чарнышова «Званы». Владзімір Чарнышоў таленавіты і адданы сваёй справе майстар, жывапісец, графік, мастак тэатра і кіно. На яго палотнах знайшлі адбітак такія слынныя дзеячы культуры, як Сергей Рахманінаў, Фёдор Шаляпін, Ростислав Янковскі, легендарныя Бітлз і многія іншыя. Усе яны своеасаблівыя званы свайго часу, чые імёны некалькі гучна прагучалі і працягваюць гучаць па сённяшні дзень.
Маюцца сярод работ і асабістыя, прасякнутыя цеплынёй мелодыі, напрыклад, «Партрэт мамы». Азнаёміцца з карцінамі мастака можна да 15 чэрвеня. Цягам 2 дзён непадалёк ад Мінска праходзіць фестываль гістарычнай рэканструкцыі «Эпоха рыцарства». Сёння у вас яшчэ ёсць магчымасць паглыбіцца ў гісторыю заходнееўрапейскага і беларускага сярэднявечча, убачыць рыцарскія турніры, старажытныя танцы, паслухаць музыку і пазнаёміцца з паходным побытам. Апроч таго, на фестывалі ладзяцца экскурсіі па музеі, катанне на конях і анімацыйная праграма для дзяцей. Хэдлайнер музычнай часткі фэсту – гурт сярэднявечнай беларускай музыкі «Стары Ольса». На пачатку мая ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі распачала работу выстава «Вялікі Рэмбрандт». Гэта першая паўнамаштабная экспазіцыя гравюры славутага галандца ў Мінску. 69 арыгінальных афортаў прывезеныя ў музей з італьянскай прыватнай калекцыі. Дарэчы, за мяжой Нідерландаў мастака заўжды лепш ведалі менавіта як гравёра. Асобныя з работ цалкам альбо часткова дублююць яго карціны. Афорты прыносілі Рэмбрандту някепскі прыбытак і дазвалялі пазнаёміць са сваёй творчасцю шырокае кола людзей. Да 3 чэрвеня і ў вас маецца такая магчымасць. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, зараз даведаемся. Новая прага жыцця з рамантычным рэтра-шэрагам належыць руцэ Ланы Дель Рэй і Уікенда. Гэта ўжо 4-я калабарацыя паміж музыкантамі. Лана і Старбой дастаткова прамалінейна інтэрпрэтавалі тэкст песні. Яны гуляюць на галівудскіх літарах, летуценна назіраюць за Лос-Анджелесам і, вядома, спяваюць разам. Усяго за суткі кліп набраў 4 мільёны праглядаў. Аднайменны альбом спявачка абяцае выпусціць 21 ліпеня. Таксама Дель Рэй распавяла, што ў пласцінку увойдзе яе сумесная праца з Шонам Леннанам, сынам Джона Леннана і Йока Оны. Брытанскія рокеры Мьюз падрыхтавалі стылізаваны пад камп'ютарную гульню «Дикдаун» новы кліп ад рэжысёра Лэнса Дрейка. Супрадзюсарам выступіў Майк Элісонда, які раней працаваў з хіп-хоп музыкантамі Эмінемам, Доктарам Дре і Бастам. Дзеянні адбываюцца ў будучыні. Свет разбураны, а галоўная гераіня, мадэль Лорен Вассер, уступае ў барацьбу з рабатызаванымі людзьмі. Яна пераадольвае перашкоды пад кіраўніцтвам вышэйшага розуму, лідара гурта Мэцью Беламі. Калі ён пісаў гэтую песню, то шукаў спосаб супрацьстаяць негатыву, які пануе ў свеце, і даць людзям надзею, каб яны змагаліся за тое, у што вераць. «Акіян Эльзы» прэзентаваў сапраўднае сонца, ролік ад Віктара Прыдувалава, які ўжо здымаў гурту кліпы «Без бою», «Кішка» і «Усё будзе добра». Здымкі праходзілі ў красавіку ў Кіеве падчас невялікага перапынку ў гастрольным графіку музыкантаў. У галоўных ролях харэограф-пастаноўшчык Анатоль Сачыўка і Анастасія Шульга. Рэжысёр пракаментаваў, што заўсёды здымае відэа на вобразах, якія ўзніклі як першая рэакцыя на праслухоўванне песні. І новы кліп украінскага гурта атрымаўся пра асабістае сонца ў далонях закаханых і пра вялікую зорку з імем Сонца. Магілёўскі абласны тэатр драмы і камедыі імя Дуніна Марцанкевіча сёння ўвечары запрашае на спектакль «Чароўны карабель» маленькіх тэатралаў. Вядомы па мультфільму сюжэт пра камінара Іванушку і царэўну Забаву прыйдзецца да спадобы. Добрая казка пераканае, што дабро заўжды перамагае зло, а яшчэ данясе думку аб тым, што мары абавязкова здзяйсняюцца. Галоўнае – моцна захацець. Станоўчыя эмоцыі забяспечаныя як дзецям, так і дарослым. 2 тыдні таму ў Гродзенскім абласным цэнтры народнай творчасці распачалася персанальная выстава Марыны Завіноўскай, прымеркаваная да 55-годдзя фотамастачкі. Экспазіцыя змяшчае каля 40 работ, створаных у розных перыядах творчасці аўтара. Унікальныя вобразы, якія перадаюць прыгажосць навакольнага свету і дэманструюць веліч архітэктурных помнікаў, вонкавае адлюстраванне крэатыўнага ўнутранага
светаўспрымання майстра фатаграфіі. Выстава будзе працаваць амаль да канца чэрвеня. 3 мая ў дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі Якуба Коласа адбылося адкрыццё выставы «Мой мілы сын», прымеркаванай да 100гадовага юбілею з дня нараджэння Юрыя Канстанціновича Міцкевіча, сярэдняга сына народнага паэта Беларусі Якуба Коласа. На пачатку Вялікай Айчыннай вайны Яфрэйтар Міцкевіч знаходзіўся ў Мінску на спаборніцтвах па стэндавай стральбе, адкуль быў мабілізаваны на фронт. Удзельнічаў у абароне Смаленска. Юрый Міцкевіч па пэўных меркаваннях загінуў у баях пад Вядзьмай восені 41-га. Трагічны лёс Юрыя Канстанціновича раскрываецца праз фотаздымкі, дакументы, ліставанне з роднымі. Скарыстайце магчымасць убачыць унікальныя экспанаты, наведайце выставу. 29 мая адбудзецца вялікі святочны канцэрт цыганскага шоу «Алюр», прымеркаваны да 15-годдзя калектыву дня нараджэння яго заснавальніцы і нязменнага кіраўніка Людмілы Радзівонавай. Шчырая размова з Людмілай Михайлаўнай з нагоды шматлікіх святкаванняў акурат наконадні юбілейнага канцэрта вашай увазе. Здравствуйте, Людмила. В этом году «Алюр» отмечает тройной юбилей солистки, основателя, руководителя и в целом коллектива. Вопрос, на который у вас точно нет ответа. За эти 15 лет сколько концертов дал «Алюр»? Почему? Если взять сольные концерты у нас в стране, за ее пределами, в разных странах. И если взять участие в концертах, то это уже где-то по 1000. Появление «Алюра» как цыганского шоу, все начиналось с любви к цыганским песням или она появлялась с моментом становления коллектива? Здесь сыграла роль цыганская культура песен и танцев, романсов цыганских, потому что трогает зрителя до слез, если это грустная песня, если это романс. Музыка, проникающая в душу, она слышна. Люди сидят, у них слезы на глазах. Казалось бы, мы поем по-цыгански. Они плачут. Значит, тронула вот эта музыка. И когда с Сережей и с Наташей мы работали эстраду, и мы решили включить в нашу программу несколько цыганских песен из кинофильмов. Мы заметили, что люди реагируют на них просто супер. Послушайте, говорю, давайте мы втроем пошьем себе красивые костюмы. Сережа выходит с гитарой, мы с Наташей в цыганских красивых нарядах. Так мы начали работать цыганский репертуар. Все начиналось с 3 человек. А сколько сегодня у вас работает в коллективе? 25. А сколько костюмов? Чтобы вам было понятно, 2 комнаты большие, двухкомнатная квартира, в которой нет никакой мебели, там только висят кронштейны, на которых в 2 этажа висят костюмы. И нам уже этого мало места, потому что у нас 16 комплектов цыганских, и уже добавилось 13 стран, которые мы сшили костюмы. Вы расширили репертуар, но думаю, что ваши постоянные поклонники до сих пор не могут привыкнуть, что ваш коллектив – это не только цыганские песни. Вот представьте себе, на нашем счету 5 аншлаговых дворцов республики. Это была только цыганская тематика. И вот крайний концерт во Дворце Республики. Шоу «Алюр» с новой программой «Песни и танцы народов мира». Начинается индийская музыка. И тут выходит на сцену Наталья, вся индианка, и плюс все девушки-индианки. Спели, станцевали, поклонились, уходят за кулисы. И только я, когда уже вышла, и говорю, ну что, не узнали? Зал взорвался. Потом уже каждый номер, конечно, принимался на полный ура, потому что кто может где увидеть египетский номер? Настоящие костюмы из Египта, настоящая постановка. Дальше Испания, Мексика, Грузия, разные страны. Мне кажется, что каждый юбилей – это праздник, безусловно, и для коллектива, и для его поклонников. Там тоже будет очень много сюрпризов для наших зрителей, потому что у нас очень много постоянных гостей, которые приходят к нам на концерты. И вот хочется их всегда удивлять. И для того, чтобы удивить, надо показать что-то новое. И вот на моем юбилейном концерте тоже будет очень много нового. Я не хочу все секреты выдавать, но порадуем наших постоянных зрителей. Спасибо, Людмила. Мы поздравляем вас с юбилеем. Спасибо большое. И до встречи на концертах. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!